Что за черт? Эй, не рухаться! Не рухаться! Ты, сука, что, ошалел? Давай обміркуємо. Повернися. Чекай. На колени. На колени сказал. Почекай. Что я тебе казал? Я тебе казал, блядь, дома заставаться. Становись на колени. Просто стань на колени. На колени. Слухай, дозволишь нам пойти? Мы поделим с тобой картки. Серьезно? Так, Вось гэта удача. Руки на голову, глядзець наперад. Руки на голову. серьезно? Так, усё будзе по правилах. Божухна. Добра, што наконт трох чвэрцяў? Несанкцыянаваны выхад. Вас павесяць за гэта. Добра, ўсё з гэтай ходкі. І таблеткі за палову кошту. Палову? За бясплатна. Рызыкаваць працай за палову. З глузду з'ехаў. Элі, што за... Курва сраная. Холера. А ну прыберыся з дарогі. Мы можам гэта выправіць. Адыдзі. Звалі. Не, я не хворая. Джоэл! Я не хворая. Глядзі, ім 3 тыдні. Ніхто не жыве больш за сотні, падобна, што ім усяго дзень. Ты б мяне забіла. Я мушу цябе забіць. Калі гэта здарылася? Няважна, вы мусіце мне верыць. Яны зловяць нас, калі мы не ўцячом. Джоэл, трэба ісці. Нам трэба ісці, Джоэл. Джоэл!